Гэта мой першы влог, ці як яго назваць, жыццё-быццё. І тата сказаў, што влогі добра заходзяць, таму я буду рабіць влогі на гэты канал. На другім канале там больш такія шоу, забаўкі. Ось штаты ўзяў. І ось на гэтую трымалку пастаўлю. Ён будзе трымаць, трымалочка. І я буду ж нешта рабіць і штосьці расказваць. Напішыце ў каментарах, ці падабаецца вам гэткае ці не. А покуль можете подписаться на мой телеграм і патреон. Паглядзіце, што яны робяць. Жаруць. Здабываю глебу. Твердая некая. Эта глеба уже не хоча здабывацца. Давядзецца ісці ў іншае месца. Тут раней былі куры, але татка іх ужо ўсіх, тых, якіх ён знайшоў, прыгатаваў. Вось так. Паглядзіце. Сонны чарвяк. Бачыце, які чарвяк? Ён хоча спаць. Але ён прачнуўся. Кідануў яго. Хтосьці глебу купляе, хтосьці глебку нараджае, а глебка глебу капае. А што робіце вы? Напішыце ў каментарах. Усё, поехали. Вось я і прыехаў. Цяпер буду сеяць насенне. Пачынаю. Спачатку трэба дадаць глебу ў гэтыя ёмішчы. Як гэта зрабіць? Бяру два ёмішчы. Два ёмішчы бяру. І вось так вось глебу зграбаю. Глеба ў ёмішчах. І гэтак яшчэ 1448 разоў. Плюс-мінус. Інструментам, вось гэтаю малой рыдлёўкаю, мабыць, будзе значна лепей. І прасцей. І зручней. І гэтак далей. Дарэчы, калі у вас кепская зямля, ільга завесці жывёлу, каб яна серла, а потым гэта ўсё ў зямлю, і праз нейкі час, там, дзе серла жывёла, будзе добрая зямля. Так робіць Кастусь, татусь. І вось таму мы капалі зямлю не тутака, а вон тамака далёка, бо там была жывёла. Вось гэтак.
Дарэчы, падатак на дадатковую вартасць гэта адзін з найраспаўсюджаных падаткаў. Бо ты яго плаціш, калі ідзеш у краму і нешта купляеш. Але гэты падатак яшчэ і адзін з найбяспечных падаткаў, бо ім ападаткоўваецца амаль усё. Таму, калі ты яго дадаеш, ты звычайна не руйнуеш бізнес, а просто робіш яго болей цяжкім. Бо калі б ты, напрыклад, дадаў падатак на які-небудзь канкрэтны бізнес, то ён бы памёр, бо у рамках краіны ён бы стаў неканкурэнтным. Бо у яго такія ўмовы, а ўсіх іншых іншыя. А калі падатак на дадатковую вартасць звялічваецца, то гэта кепска, але гэта не руйнуе бізнес звычайна. Ну, калі ён не надта высокі. Бо гэта запавольвае бізнес, але не руйнуе яго. Бо гэта вводзіцца адразу на ўсе бізнесы, якія нешта прадаюць з дадатковай вартасцю. Вось. Спадзяюся, вы мяне зразумелі. Гэта былі мае думкі. А ці жарэце вы свае яечкі? Напішыце ў каментарах. Цяпер вось гэта ўсё трэба сеяць насенне у гэта ўсё, у гэтыя ёмішчы. А вось і насенне. Кавуны, дзеці. Вось. А што сеяце вы? Напішыце ў каментарах. Мед. Пачынаю. Усё пасеяў насенне, яшчэ засталося насенне, вось. Але, ой, еще раз куёўчыў. Хоу. Так. Цэгла. Напэўна, яна там акаёсіць. Сюды пастаўлю. Цяпер трэба гэта ўсё занесці у цяпліцу або шклярніцу. Але тут няма шкла, таму гэта проста цяпліца. Ось так.
А цяпер і новое, і старое трэба паліць. Тут цыбулька. Тут насенне. Тут іншае насенне, тут радыска. Яшчэ раз цыбульку палью. Глядзіце, цыбулька ўжо пачала расці. Я такі рады. І тут я не заўважыў гэта спачатку, думаю, о, все, памёрла, а яна вось жыва. Тады трэба добра паліць, каб яна цалкам жыла. Уся. Одно все раскуючылася. Ой. Спадзяюся, там ёсць семя ёсць там ці не. Напишите ў каментарах, ці ёсць там семачка. Семка. Насенне. Зернятка. Ось. Татуська, Стусь, ты куды ідзеш? Что за гуки? Буду сок. Будешь сок здобывать? Поглядим, чи он ідзе. А Може, ты... он не ідзе. Тады што будем рабіць, калі ён не ідзе? То трэба яго сціснуць. Сціснеш бярозу. Так, не, опілки. Трэскі і цёскі. А де ти кліщав? Я яго вось тут высыпаў. А значит, А я не ведаю. У мяне ў абутку быў. да, что-то похожее. Уже мокренькое, слушай. Не могу понять, сколько здесь. Ты рады, што з'явішся на маім канале? О, такі там редкий гость. Ну. Тячэ. Нешта цячэ вода ў ярок. Блин, неси эту глину, замажем дырку. Цячэ вода ў ярок. А дзе мне ўзяць гліну? За хатой там эта гора. Цячэ вода ў ярок, цячэ вода ў ярок. А хто ведае іншыя словы гэтага спеву? Напішыце ў каментарах, а лепей праспявайце. Вось бачыце, якая тут глеба? Гэта пясок і гліна. Таму я і здабываў глебу тамака. Тут яна абыякая. Вось. Зараз пойду возьму гліны. Крычыць. Думаў, мяне напужае. Такі ён. Кастусь, татусь. А ці ёсць у вас такі кастусь, татусь? Напішыце ў каментарах. Вось яна і гліна. Гліна вось яна. Трэба ўзяць кавалачак гліны. Вось, бачыце, чырвоная гліна. Бяру кавалачак гліны і пачынаю свой бізнес. Жартую. Нясу кастусю, татусю. Вось я і прыйшоў. Дзе ён тут здабыў бярозавага соку? Бачыце, ўжо ўсё тут пацякло. А я бяру гліну і хоп. І хоп, і хоп. Хоп, хоп, хоп. І яшчэ хоп, і хоп.
И хоп, и хоп. Готово. Подписывайтесь на мой канал, на мой телеграм-канал, на мой Patreon. На мяне, карацей кажучы, подписывайтеся. Калі ласка. Гэта было жыццё. Отец, расскажи, что ты робишь. Достаю козюлик из носа. Вот непосредственно тот объект, который здесь сегодня будет работать. А вот и сам хозяин данного объекта развалился и греется на солнце. Я трудолюбивый. Одни блогеры. Одни блокеры. Яны працуюць, Александры Хвеликсовича. У нас есть специальный. Нельзя у нас Что мы робим? Что Працуем. зрабілі ўсё? Нет. Где все? Тут я ще глядів, штукатурить треба, пол заливати. Там я ще скільки праці. А кольки треба гроші, тобі ще працювати і працювати за свою зарплату. На мой ремонт. На моє будівництво тобі ще працювати і працювати. Тому подписывайтесь на канал, на мой Patreon, на мой телеграм-канал. Так? Так.